Спорт і маладыя прыгожыя брунеткі – гэта дзве слабасці Александра Лукашэнкі. А калі гэта ўсё яшчэ спалучаецца ў адной асобе, то такая дзяўчына можа надоўга затрымацца вельмі блізка да цела. Так адбылося з гімнасткай Ксеніяй Санковіч, якая паспела і заваяваць 2 алімпійскія медалі, і паслужыць у кавуновым батальёне Лукашэнкі, і нават закруціць раман з яго сябрам-мільянерам. Прычым пасля апалы свайго кавалера спартоўка змагла не толькі застацца каля Лукашэнкі, але і трапіць пад крыло яго старэйшага сына. Усе захапляльныя падрабязнасці біяграфіі гэтай прыгажуні распавядзем у нашым новым відэа. Ксенія Санковіч нарадзілася ў 1990 годзе ў спартовай сям'і. Яе маці займалася плаваннем, а бацька быў паспяховым лёгкаатлетам. Андрэй Санковіч паставіў нацыянальны рэкорд у скачках у вышыню – 2 метры 34 сантыметры, які пратрымаўся чвэрць стагоддзя. Па заканчэнні кар'еры спартовец кардынальна змяніў сферу дзейнасці і стаў адвакатам. Пасля плошчы 2010 года Санковіч абараняў палітвязня Дмітрыя Новіка. За гэта яму не далі ўзначаліць мінскую гарадскую калегію адвакатаў. Мін'юст палічыў, што сход калегіі быў праведзены з парушэннямі, і ў выніку пасаду заняў чалавек, якога ухвалілі чыноўнікі. Прайшло 10 год, і Санковіч старэйшы стаў гуляць па правілах новага часу. У 2021 годзе ён ціснуў на адваката Віктара Бабарыкі Дмітрыя Лаеўскага, каб той не каментаваў крымінальную справу ў прэсе, і яна не стала гучнай. У той жа час былы спартовец абараняў былога палітзняволенага Пятра Слуцкага. Аператара прэс-клуба вінавацілі разам з астатнімі фігурантамі ў нясплаце падаткаў, але тая справа так і не дайшла до суда. Усіх выпусцілі пасля выплаты налічанай лукашэнкаўцамі шкоды. Па слядах бацькі пайшлі і 2 ягоных дзяцей. Сын Мікіта скапіраваў шлях са скачкоў вышыню да адвакатуры, а вось лёс Ксеніі аказаўся крыху іншым. У 5 гадоў дзяўчынку падчас абыходу дзіцячых садкоў заўважыла трэнерка па мастацкай гімнастыцы Элла Пакармяха і пакінула бацькам сваю візітку. Так маленькая Ксюша пачала хадзіць на трэніроўкі. Бацькі не прымушалі дачку займацца спортам, але ёй вельмі падабалася. Дзяўчынцы запісывалі на відэакасету розныя спаборніцтвы, і яна спрабавала вучыць практыкаванні і паўтараць. Кумірам для юнай гімнасткі была Аліна Кабаева. Санковіч казала, што расіянка падзяліла мастацкую гімнастыку на да і пасля, і менавіта выступы славутай спартоўкі яна запісывала, а пасля шматразова пераглядала. Дарэчы, Ксенія Санковіч сустракалася са сваёй куміркай. У 2018 годзе Кабаева прыязджала адкрываць палац мастацкай гімнастыкі ў Мінск. Госцю пасадзілі па левую руку ад Лукашэнкі, а з іншага боку ад яе сядзела ейная беларуская прыхільніца. Сёлета расіянка прывозіла сваё шоу ў Мінск-арэну, і Санковіч глядзела яго, седзячы ў атачэнні 3 лукашэнак. Але ж Кабаева, Лукашэнкі і ўсё іншае будуць толькі пасля заканчэння гімнастычнай кар'еры. На пачатку ж свайго спартовага жыцця дзяўчыне даводзілася ісці на вялікія ахвяры. Яна расказвала, што моцна сябе абмяжоўвала ў харчаванні, адмаўляючыся не толькі ад ежы, але нават і ад вады. Цытата: «Вакенца адчыніш, каб свежага паветра ўдыхнуць замест вячэры. І спаць». Калегі Санковіч прызнаваліся, што трэнеркі іх пастаянна абражалі і нават маглі ўдарыць, але сама Ксенія не бачыла ў гэтым праблемы і прызнавалася, што ейны від спорту найлепшы для дзяўчат. Я помню, когда вот тебя первый раз ставят в основной состав национальной сборной, и у меня было понимание того, что ты сейчас не можешь этот шанс упустить. И потом болит у тебя, не болит, плохо себя чувствуешь, там заболело, то заболело, все, оно ушло. Ты не можешь пропустить ни одной тренировки, потому что, возможно, когда тебя не будет, попробуют какую-то другую девочку, она может быть лучше и так далее. Или, ты можешь все, тебя уже могут не поставить. У меня такое было в голове. Ксенія Санковіч выступала ў групавых практыкаваннях і змагла заваяваць мноства ўзнагарод. Пераважна срэбраных і бронзавых, бо ў мастацкай гімнастыцы дамініравалі расіянкі. Вяршыняй спартовай кар'еры дзяўчыны сталі бронза алімпійскіх гульняў у Пекіне ў 2008 і срэбра Лондана праз 4 гады. Прычым, на другой для сябе алімпіядзе Санковіч была ўжо ветэранкай па мерках гімнастыкі, хаця ёй было ўсяго 22 гады. Спартоўка разумела, што гэта ейныя апошнія вялікія спаборніцтвы, таму хвалявалася яшчэ мацней, чым раней. Последние 2 года было тяжело, были травмы, и уже просто очень сильно мы как-то, выдохлись, можно сказать. Поэтому, да, мы
понимали, что следующие 4 года до следующей Олимпиады, перетерпеть уже будет просто невозможно. По заканчэнні кар'еры Ксенія Санковіч не сышла ў нікуды. Яна брала ўдзел у паказальных выступах і сканцэнтравалася на вучобе на юрфаку БДУ. Паступіць туды дзяўчыну натхніў ейны бацька, які дома расказваў пра свае адвакацкія справы. Да спартоўкі выкладчыкі ставіліся лаяльна і заплюшчвалі вочы на некаторыя праблемы. Але па юрыдычнай лініі Санковіч у выніку не пайшла, бо ў яе жыцці з'явіліся палітыка і каханне. Пасля трыумфу ў Лондане 22гадовую гімнастку заўважылі ў кампаніі Юрыя Чыжа. Пачатак 10-х быў зорным часам мільянера. Кампанія Tripal, якой ён валодаў, пад выглядам растваральнікаў пастаўляла ў Еўропу расійскія нафтапрадукты без экспартнай пошліны. Гэта рабілася са згоды Александра Лукашэнкі і дазваляла ўсім удзельнікам схемы атрымліваць сотні мільёнаў даляраў. Агульныя справы мужчын моцна зблізілі. Лукашенка з Чыжом ездзілі на Алімпіаду і касілі траву. А праз блізкасць да цела апошні атрымліваў магчымасць развіваць сваю бізнес-імперыю. Мільянер валодаў футбольным клубам «Дынама Мінск», сеткай гіпермаркетаў «Прастор», гарналыжным комплексам «Лагойск», аўтазапраўкамі, рэстаранамі і шмат чым яшчэ. Проста ў цэнтры Мінска яго кампанія пабудавала пачварны шматпавярховік, які ў народзе стаў называцца «Домам Чыжа». Адразу пасля публікацыі фотаспартоўкі з бізнесоўцам папаўзлі чуткі, што яны сустракаюцца. Пікантнасці сітуацыі дадавала не толькі розніца ва ўзросце, але і той факт, што мільянер на той момант быў у шлюбе. Амаль адразу 22гадовая Ксенія Санковіч стала уладальніцай агромнай кватэры ў тым самым доме Чыжа. 223-метровыя апартаменты каштавалі 750 000 даляраў. Гімнастка сцвярджала, што купіла нерухомасць сама, але ейных прызавых за Алімпіяду яўна б не хапіла. Таму выснова можа быць толькі адна. Кватэру ёй падарыў уплывовы прыхільнік. Санковіч сваё прыватнае жыццё ніколі не каментавала, толькі намякала на стасункі публікацыі ў садсетках рамантычных цытат кшталту «маленькай і слабай можна быць толькі тады, калі побач з табою ёсць вялікі і моцны». Пацвердзіла ж раман галоўная трэнерка зборнай Беларусі Ірына Ляпярская, якая ў інтэрв'ю расказала, што паміж Чыжом і Санковіч дакладна было каханне. З 2012 па 2014 гады у пары было больш за дзясятак сумесных паездак за мяжу. Яны разам ляталі ў Італію, Турцыю, Казахстан і Арабскія Эміраты. Прычым на некаторых рэйсах таксама прысутнічаў поўны склад сям'і Лукашэнак: Аляксандр, Віктар, Дзмітрый і Мікалай. Карыснае знаёмства дазволіла дзяўчыне ўвайсці і ў знакаміты кавуновы батальён. У складзе лукашэнкаўскай світы Санковіч выязджала на суботнікі, збірала бульбу і кавуны, глядзела спартовыя спаборніцтвы і віншавала Дар'ю Домрачеву з трыумфам на Алімпіядзе ў Сочы. На відэа трапіла, як Александр Лукашенко называе гімнастку Ксюхай. Молодец! Ксюха, ты как всегда. Когда-то ты нам нервы трепала на Олимпиаде недавно, теперь, да? Акрамя таго, Ксеніі Санковіч давялося устаць на лыжы, але свае поспехі ў гэтым яна ацэньвала невысока. Ты же бежала в этом году, этой зимой, да, в биатлонной команде с участием президента, правильно? Да, но это был бы миг позора, мне кажется. Гэта нагадвала ейную кар'еру ў гімнастыцы. Дзеля высокіх дасягненняў даводзіцца сціскаць зубы і рабіць тое, што табе, магчыма, не падабаецца. І такая тактыка працягвала працаваць. У сярэдзіне 10-х Санковіч узялі на працу ў Нацыянальны алімпійскі камітэт, які тады ўзначальваў Лукашенка-старэйшы. Былая гімнастка прызнавалася, што для яе гэта была выдатная магчымасць застацца ў спорце. Это было неожиданно, но в целом я понимала, что это полностью моя сфера, и это очень интересная была для меня работа. У сакавіку 2016 года арыштавалі Юрыя Чыжа. Тагачасны старшыня КДБ Валерый Вакульчык тады заяўляў, што мільянер на шалёнай хуткасці ехаў у бок літоўскай мяжы і спрабаваў уцячы з Беларусі. Таму дзеля ягонага затрымання абвяшчаўся план перахоп. Сам Чыж гэта адмаўляў і казаў, што яго спынілі пад Мінскам пасля працоўнай паездкі, тактычна і без аніякіх пагоняў. У віну мільянеру паставілі стандартны для беларускіх бізнесоўцаў артыкул – ухілення ад сплаты падаткаў. Прыкладна з таго моманту пачаўся заход бізнес-імперыі Чыжа, а яго былая спадарожніца ўжо рыхтавалася да вяселля, але з іншым мужчынам, з супрацоўнікам Алімпійскага камітэта Расіі Іллём Паповым. З ім Ксенія пазнаёмілася вясной 2015 года на нейкім міжнародным мерапрыемстве. Яны моцна спадабаліся адно аднаму, але спачатку Ксенія Санковіч лічыла, што на адлегласці нічога не атрымаецца.
как бы даже не думали про то, что может это что-то серьезное получиться, потому что две разные страны, и, наверное, все-таки нет. Была такая вот грусть, думаешь, вот, жалко, что такой человек там живет в России. Але расіяніну удалося скарыць дзяўчыну, і 1 верасня 2016 года Попоў Санковіч адгулялі вяселле, прычым нявеста на той момант ужо была цяжарнай. У снежні у пары нарадзілася дачка Аліса, і яе з маленства аддалі ў мастацкую гімнастыку. Спартовая сям'я вось ужо 8 гадоў жыве на 2 краіны. Ілля Попоў адказвае за маркетинг Усерасійскай федэрацыі лёгкай атлетыкі і з'яўляецца адным з кіраўніком клуба па джиу-джитсу. Кар'ера яго жонкі таксама не стаіць на месцы, у адрозненні ад беларускага спорту, які стаў ахвярай палітычных рэпрэсій і саўдзелу ў вайне супраць Украіны. У Санковіч з'явілася свая рубрика ў ранішняй праграме на тэлебачанні, а ў Нацыянальным алімпійскім камітэце шараговай спецыялісткі міжнароднага аддзела яна дарасла да генеральнага сакратара арганізацыі. Некалькі гадоў дзяўчына мела прыстаўку выконваючай абавязкі, але ў лютым гэтага года яе канчаткова зацвердзілі на пасадзе. Яе непасрэдным начальнікам з'яўляецца Віктор Лукашенка, і павышэнне было б немагчымым, калі б былая гімнастка не прадэманстравала абсалютную лаяльнасць да яго бацькі. Яшчэ да выбараў 2020 года Санковіч рассказывала про здоровую нацию, якую рыхтуе улада. Сейчас, конечно, у спортсменов намного больше возможностей, так как сегодня созданы все условия для профессиональной и качественной подготовки к соревнованиям самого высокого уровня. У канцы ліпеня таго ж года Ксенія апублікавала допіс у Інстаграме, дзе яшчэ мацней развіла сваю пазіцыю. Цытата: «Моя краіна за 26 гадоў змянілася. Чыстыя, утульныя і акуратныя не толькі гарады, але і маленькія вёскі. На вуліцах спакойна і бяспечна. Якасны ўзровень медыцыны і адукацыі. Спорт даступны для ўсіх. Нізкі ўзровень беспрацоўя, мала бяздомных людзей. Пакуль я расла і трэніравалася, Беларусь заквітнела на вачах. Я шаную тое, што ёсць, і хачу гэта захаваць і памножыць, а не знішчаць і размазваць на хвалі эмоцый». Неверагодны ўзровень гвалту ніяк не пахіснуў меркаванняў Ксеніі Санковіч, і яна нават падпісала адкрыты ліст у падтрымку ўлады. Вядома, што ейныя знаёмыя спрабавалі пераканаць дзяўчыну і адкрыць ёй вочы на праблемы ў Беларусі, але гэта было безвынікова. Функцыянерка пасля расказвала ў інтэрв'ю прапагандзе, што перажыла гэта спакойна, только отправила у бан пару десятков человек. Есть на самом деле люди, которые вот убеждены в своей правоте, вот они верят в какие-то там свои идеалы, и я думаю, что они бы свое мнение не изменили, но их меньшинство. Основная часть, они где-то повелись на какой-то хайп, пошли как-то за какой-то толпой, вы немножко где-то испугались, поверили в том, что госпереворот может случиться. Я думаю, что именно из-за этого у них такие действия, они какие-то и сделали, может быть, исходя даже из своих каких-то страхов, мыслей, неуверенности и так далее. Да, я думаю, что многие из них сейчас об этом пожалели, и вы тоже знаете, что очень многие это признают. Ксенія прызнавалася, што беларускаму спорту прыходзіцца няпроста без фінансавання і ўдзелу ў міжнародных стартах. А расійскія турніры яна крытыкавала, кажучы, што яны не могуць замяніць паўнавартасныя спаборніцтвы. Але вінаватыя ў гэтым, вядома, былі заходнія функцыянеры, якія, па словах Санковіч, уцягнулі палітыку ў спорт. Асабліва ёй шкада было дзяўчат-гімнастак. Палітвязняў, сярод якіх сотні жанчын, чыноўніца не шкадавала. Ейныя былыя знаёмыя не могуць зразумець, як з дзяўчыны, якая ніколі не падводзіла і заўсёды падтрымлівала, атрымалася цынічная прыстасаванка лукашэнкаўскага ўзору, для якой у прыярытэце толькі асабістыя амбіцыі, дзеля якіх можна і з'ездзіць на суботнік і папазіраваць у худзе з цытатай Лукашэнкі, тым больш калі гэта можна шчодра манетызаваць. Акрамя кватэры ў доме Чыжа, Ксенія Санковіч валодае яшчэ адной на вуліцы Прытыцкага. Лічыцца, што менавіта яе гімнастка купіла на прэмію за алімпійскія медалі. Ездзіць чыноўніца на Lexus IS 250 і не супраць паганяць, бо на рахунку Санковіч 109 штрафаў за перавышэнне хуткасці. Таксама Ксенія, якая моцна абуралася ўмяшальніцтву палітыкі ў спорт, цяпер сама актыўна удзельнічае ў палітычных мерапрыемствах. Яна публікуе фота са святочных прыёмаў, на якія запрашаюць адыёзных персанажаў кшталту Дмітрая Баскова і Алексея Талая, а таксама ездзіць на Байканур, глядзець на запуск першай беларускай касманаўткі Марыны Васілеўскай. У той жа час Ксенія з задавальненнем пазіруе на алімпійскіх аб'ектах Парыжа,
куды яе пакуль яшчэ пускаюць. А вось яе начальніка Віктора Лукашэнку і яго бацьку ўжо не. Президенту я бы сказала однозначно спасибо. И я уверена, что все спортсмены, которым удалось на игры поехать и себя проявить, они ему еще скажут спасибо за это. Для Беларусі гісторыя Ксенія Санковіч далёка не унікальная. Яна, як і шмат іншых спартоўцаў, крэпка сядзіць на ігле дзяржаўнай падтрымкі. Але ж персанальная лаяльнасць больш за 10 гадоў дазваляе былой гімнастцы трымаць баланс і заставацца ў коле набліжаных. За гэты час адтуль вываліліся як былы яе кавалер Юрый Чыж, так і шмат іншых людзей, сярод якіх былі і калегі Санковіч. Але дзяўчына знаходжанне побач з Лукашэнкамі ператварыла ў асаблівае практыкаванне, нашмат важнейшае за тое, што паказвала на памосце.